Ён мой сусед, жыве ў суседнім доме, таварыш, прыяцель, паплечнік па справах, ну, зваўся Бронік ды Бронік, а потым у канцы жыцця адрасціў бараду лапатай ужо, інакш як Браніслаў Пятровіч, яго ўжо не назавеш. І вось Бронік, Браніслаў Пятровіч Сармонт, і будзе сёння героем майго аповеду. У 60-е і 80-е гады ў Мінску на 40 кампазітараў прыхадзілася ўсяго 3 аранжыроўшчыкі. Это быў валтарніст сімфанічнага аркестра Эдзік Фарбераў, это быў піяніст аркестра радіо Андрэй Шпінёў і вольны кантрабасіст Браніслаў Сармонт. Што такое аранжыроўшчык? Ну, прынасіў кампазітар аркушык, клавір для фартэпіяна сваёй песні. А аранжыроўшчык павінен быў гэтую мелодыю распісаць на вялікі аркестр, што іграюць скрыпкі, першыя, другія, альты, віяланчэлі, 5 саксафонаў розных, 4 трамбоны, там 4 трубы, кантрабасы, рытмы. Это ўсё трэба было, гэтыя як ролі ў п'есе, трэба было ўсё распісаць. Каб уже гучаў аркестр, но это ўсё роўна, што нейкі мастак на аркушыку намалюе там малюнак нейкі, а нехта павінен з гэтага зрабіць велізарнае палатно на ўсю сцяну, там 3×8, ці нават фрэску манументальную. І вось гэтай неўдзячнай справай аранжыроўшчыка ўсё жыццё занімаўся Браніслаў Сармонт. Я сказаў, справа неўдзячная, таму што ўсё роўна і на друкоўцы нот, і ў канцэртах называлася імя кампазітара, які вось гэтую вось мелодыю занатаваў. Бывала, што нават не нотамі акорды азначаліся, а лічбамі, проста так, для спрашчэння. Бацька яго, сціплы працаўнік фінансавых органаў, адсядзеў як вораг народа, але нейкім цудам вызваліўся і абараняў радзіму на франтах Вялікай Адчыннай вайны. Маці Ганна Івановна Бажэйка стала ў часы вайны партызанскай сувязной падпольшчыцай, была цяжка паранена ў нагу, і нагу ей ампуціраваў ланцэт. Гэта была падпольная мянушка славутага, легендарнага беларускага хірурга Яўгена Владзіміровича Клумава. І Ганна Івановна з тых часоў азначала 2 дні нараджэння свой і Яўгена Владзіміровича. А апекаваў Броніка і яго сястру, старэйшую на 2 гады, 20-гадовы дзядзька Зыгмусь Бажэйка. Ну, такі быў дзядзька Зух. Ну, дастаткова сказаць, што ён ад немцаў адагнаў да партызан грузавік мукі. А што ж, у тыя часы гэта таксама было геройствам. Але гэты дзядзька Зыгмусь зразумеў, што Бронік вельмі любіць песні. І не толькі слухаць, а ён іх запамінаў і спяваў. І вось гэты дзядзька Зыгмусь навучыў Броніка такой песняй. Ну, такога, я б сказаў, сарамліва эратычнага напрамку. Нейкім чынам дзеці Сармонты апынуліся ў Маныльскім лесе на Лагошчыне, у брыгадзе, у партызанскай брыгадзе «Штурмавая», якой кіраваў Барыс Лунін, партызанскі камандзір, у будучым герой Савецкага Саюза. І вось там Броніку выпала бліскануць сваім акцёрствам, чаго ён проста прагнуў і жадаў. І Бронік, 4-гадовы, сваім картавым галаском спяваў: «І как только ва ўсёй хаце свет патух, да хазяйкі я дабраўся як пятух». Там і далей, і далей, і далей. А далей Броніку выпадала зрабіць так. Рэжысіраваў дзядзька Зыгмусь: «Ты выглядзі
сярод слухачоў, сярод гледачоў тваіх дзяўчыну ці маладую жаўчыну і далей даспявай ей гэтыя куплеты так. Мне рассказывал подвыпивший про хвост. У хозяйки он увидел черный хвост. Хвостик маленький, курчавенький такой, между правою и левою ногой. И у гэты момент Бронік задраў падол сукенцы гэтай дзяўчыне для рогату усіх партызанаў. Разумееце, калі б гэтыя куплеты праспяваў бы, дарослы мужик, было б смешна, конечно, але калі гэта робіць 4гадовы смаркач, пацанёнак, конечно, гэта было вельмі смешна. І Бронік узгадваў гэтае сваё баявое, партызанскае дзяцінства ў сваёй кніжкі «Шыпшына маёй памяці». Ён нават ганарыўся гэтым сваім акцёрскім дэбютам. У пасляваенным разбураным Мінскі ён хадзіў з прадуктовымі карткамі, якія былі ў зашпіленай кішэні, з торбачкай, і спыняўся пад вулічнымі рэпрадуктарамі, якія трансліравалі маскоўскія праграмы. Асабліва яму нравіліся перадачы «Запомните песню», «По улицам шагает веселое звено», он запоминал эти песни. Перадача «Клуб знакомитых капитанов», ён спыняўся на вуліцы Рэвалюцыйнай, дом 3, дом гэты захаваўся, там быў радыёкамітэт, і он уже ведаў, што адтуль музыку трансліруюць па ўсёй Беларусі, па ўсіх рэпрадуктарах. У тыя пасляваенныя часы камісіённыя магазины былі завалены акардэонамі. Гэта недасягальная мара. Трэба было думаць пра абутак хлопцу. Але дасціпнымі былі даваенныя мандаліны і танныя 7рублёвыя семіструнныя гітары. Бронік пачаў вучыцца на мандаліне. Неўзабаве да яго далучыліся яшчэ хлопцы, якія таксама жадалі іграць. І Бронік стварыў свой первы гурт, 2 мандаліны і 2 гітары. І так яны добра гралі, што іх пачалі на канцэрты запрашаць з школы ў школу, у нейкія залы, нават яны выступалі ў доме піянераў і выступалі на з'ездзе настаўнікаў. У 1954 годзе ў цэнтры Мінска адчыніў свае дзверы палац прафсаюзаў. І квартэт Сармонта уліўся туды ў народны аркестр, якім кіраваў выпускнік Гнесінскага інстытута ў Маскве, балалаечнік, славуты балалаечнік Мікалай Вікенцевіч Прашко. Ён адразу заўважыў талент Броніка, яго слых, і пачаў гэтага мандалініста слухача вучыць нотнаму пісьменству, нотнай грамаце, за што Бронік усё жыццё быў Мікалаю Вікенцевічу Прашко вельмі ўдзячны. Больш таго, у 1957 годзе па рэкамендацыі Прашко Броніка прынялі ў дзяржаўны аркестр народных інструментаў, якім кіраваў тады Йосиф Жинович, яго імя цяпер носіць народны аркестр, і пасадзіў Броніка граць на хлопца, граць на вялікай балалайцы, бас-балалайка. Але Бронік затрымаўся там усяго на 3 месяцы. Чаму? А таму, што душа яго эту музыку не вельмі народную ўспрымала. Успрымала яна і чакала, прагнула іншай музыкі, імя якой было джаз. Неяк з Сармонтам мы выпадкова узгадалі свае дзіцячыя прыязі такія. Нам спадабалася вельмі з грамплыты такая жартоўная аркестравая п'еса «Дамавік». Там на трубе з сурдзінай проста плакаў, смяяўся, іграў музыкант. Бронік слухаў гэта і думаў, как бы так вот навучыцца іграць таксама. А другім уражаннем, пэўна, усёй савецкай моладзі быў
американскі фільм «Серанада сонечнай даліны», дзе галоўную ролю іграў славуты джаз-аркестр бэнд Глена Миллера. Бронік казаў, што ён безліч разоў бегаў глядзець гэты фільм, запамінаў акорды, мелодыі, назвы інструментаў, якія ён бачыў упершыню. І сэрца, і душа яго пацягнулася на ўсё жыццё менавіта да гэтай музыкі, імя якой было джаз. У апошнія гады вайны і ў першы год-паўтара пасля вайны выхадзілі ў нас грам-плыты з запісамі джазу Александра Сфасмана, Клаўдзія Шульжэнка, Леаніда Уцёсава. І я, і Бронік слухалі гэта. Ну, я проста лашчыў сябе слых, а Бронік гэта ўспрымаў як будучую сваю прафесію. Але недзе з 46-го, з 47-го года апусцілася жалезная заслона, і джаз у нас стаў забароненай музыкай. Былі забаронены саксафоны, ударныя інструменты, нават безагідны ангельскі ражок. Чаму ангельскі? Што ў нашых пастухоў сваіх ражкоў няма, дык пазычце ў іх там. Просто да дурасці дахадзіла ўсё. Белыя баяны забаронены былі. На чорным можна было іграць, на белым нельга, бо это ўжо нейкі такі знак не нашай музыкі ўжо. Джаз – гэта ідэалагічная зброя Амерыкі супраць нашага строя, супраць нашай ідэалогіі. Чаго толькі не гаварылі там, што саксафон так выгнуўся пад ціскам капіталізма, што «сегодня ты играешь джаз, а завтра родину продашь, от саксафона до ножа один крок». І гэта нам усё у галаву ўбівалі, я гэта памятаю, усур'ёз. І гэтая забарона прывяла да таго, што мы адсталі ў развіцці джаза. І Бронік адкрываў у сваіх аранжыроўках джазавыя прыёмы, джазавыя акорды, якія даўно ўжо былі адкрыты ў джазе за мяжой, у Амерыцы, у другіх краінах, дзе джаз развіваўся нармальна, а мы ў гэтым адсталі і потым вымушаны былі даганяць. І Сармонт быў у ліку першых, хто засвойваў гэтыя джазавыя прыёмы. Што было школай? Па начах, прыціснуўшы вуха да цёплага радыёпрыймальніка, слухалі голас Амерыкі, музыка USA. І такім сваім пявучым голасам Віліс Кановер даводзіў нас, прасвячаў нас у галіне джаза і даваў слухаць слынных музыкантаў, віртуозаў джаза. І вось гэта была школа. Але пасля смерці Сталіна у сакавіку 53-го неяк прыадчынілася крыху гэтая жалезная заслона. І ў гэтую шчыліну проста ўварвалася джазавая музыка адтуль, з-за акіяна, з Еўропы, з некуль. Проста стала джазавае цунамі. Джазавыя аркестры арганізоўваліся ва ўсіх ВНУ, нават на факультэтах, у завадскіх калектывах, у студэнцкіх колах, нават у школах. Сталі гэтыя джазы проста папулярнымі. Яны хутка нараджаліся, некаторыя так жа хутка і знікалі, але гэта было проста нейкае джазавае цунамі. І адзін такі калектыў у інстытуце фізкультуры, дарэчы, Бронік кінуўся са сваёй мандалінай, гэты калектыў, які
ганарліва называў сябе джазам, хаця ніякога джаза там не было, але ігралі ўжо лёгкую музыку, і Броніку гэта вельмі спадабалася. І ён там напісаў сваю першую аранжыроўку. Гэта была как бы тэма галоўная і вельмі папулярная «Стамбул». Пам-пам-пам, пам-парам-парим-пам-пам. І Бронік зрабіў першую аранжыроўку на той склад аркестра, які тады быў. І аўдыторыя вырашыла, трэба гэта запісаць на радыё. І вось яны на рэвалюцыйнай 3 гэтым гуртам сваім сядзяць. Каманда, увага, запіс, пачалі. Першы дубль, другі дубль, трэці дубль. Кіксы, кіксы, ні разам уступаюць, ні разам качаюць. Стоп! Яшчэ раз. І нічога не атрымалася. Няма задору, няма сыгранасці, зніклі, расслабіліся, скіслі і пайшлі з радыё, нічога не запісаўшы. У навукова-даследчым інстытуце механізацыі сельскай гаспадаркі неўтаймаваны такі джазмен Леў Ляноўскі стварыў аркестр. 2 трубы, трамбон, 3 саксафоны, ударная установка, клавішы, ужо джазавы склад. Але потым ён стварыў бэнд поўнага склада, 4 дудкі, 4 трамбоны, 5 саксафонаў, клавішы, кантрабас ударныя у палацы прафсаюзаў. І праз гэты аркестр вельмі высокай якасці, бо там ігралі студэнты кансерваторыі і музычнага вучылішча. І Бронік Сармон пісаў ужо аранжыроўкі для гэтага аркестра. Але яму карцела мець уласны калектыў. І вось, недзе гаду у 57-м ён пры клубе імя Дзяржынскага сабраў не вельмі вялікі, але ўжо свой гурт, свой джазавы аркестр, і ўжо пісаў для яго. Гэты аркестр абслугоўваў і танцавальныя вечары, якія там ладзіліся, і ведамственныя мерапрыемствы міліцыянтаў, але гэта ўжо быў аркестр Сармон. Та яшчэ слабы, яшчэ малы, але ўжо гэта быў яго склад, на які ён пісаў, пісаў, пісаў і пісаў. Поворотным пунктом у развитии джаза в СССР стало лето 1957 года, Всесветный фестиваль молоді и студентов в Москве. И, конечно, головной и самой цікавой для советской молоді музыкой был джаз. Уражвали новинки, уражвал Диксиленд римских молодых адвокатов, ангельский гурт, дзе ігралі немаведама на чым, нейкія аўтамабільныя клаксоны, нейкія дудачкі, ражкі, званкі, тазікі, пральныя дошкі. А замест кантрабаса быў проста вялікі малочны бетон, як рэзанатар, куды уставілі проста крепленне для струн. І гэта было ўсё дзіўна. Дзіўны быў блакітны польскі джаз са знакамітай п'есай «Вішнёвы сад». Памятаеце, глісанда трубы? Па-па-па-па, румынскі джаз, Сергіо Малагамба з цудоўнай меладычнай джазавай песняй аб Москве. Савецкі Саюз прадстаўляў джаз-аркестр под кіраўніцтвам маладога, таленавітага аранжыроўшчыка Юрыя Саульскага. У оркестры Саульскага амаль не было прафесіянальных музыкантаў. Былі, скажам, 2 архітэктары, Георгій Гаранян і Алексей Козлов, архітэктары. Оба саксафоністы на альтах. І вось так там ігралі Баруксі, Згарэткін. Они не былі прафесіянальнымі музыкантамі, але аркестр Саульскага зрабіў іх сусветна вядомымі. І вось гэты аркестр бліскануў, літаральна бліскануў на міжнародным фестывалі. І хаця джаз па-ранейшаму быў не нашай, не савецкай, як нам унушалі ўлады, музыкай, але гэта ўжо быў прарыў.
дзякуй міжнароднаму фестывалю, які гэтую невялікую шчыліну джаза расшырыў і зрабіў джаз у нас амаль законнай, але галоўнае, любімай нашай моладдзю і нашымі людзьмі музыкай. А што ж з нашым героем Бронікам? Ён гэта ўсё слухаў, ён гэта ўсё ўспрымаў. І тут яму якраз пакарціла. На радыёзаводзе «Гарызонт» славуты беларускі джазмен, кіраўнік беларускай дзяж-эстрады Леў Моллер стварае свой вялікі джаз-аркестр. Бронік прыйшоў да яго з акардэонам, а Моллер сказаў: «Бронік, мне ў джазе акардэон не патрэбны. Не. Давай, у мяне вось няма кантрабасіста. Ну, засвоіш, давай, іграй, а не дык». І Бронік узяў кантрабас і праз 2 тыдні ўжо ўдзельнічаў у моллераўскім канцэрце, што здзівіла і музыкантаў аркестра, і самога Моллера. І вось гэта была такая лёсавызначальная падзея, бо ён знайшоў свой інструмент. Ён стаў славутым віртуозам кантрабаса. Але вось устае пытанне, а якая ж адукацыя, акрамя перадач Віліса Кановера «Music USA»? У часы ганення джаза Браніслава выключылі з 2-го курса нашай кансерваторыі. Джазмен. Потым ён скончыў завочна музычнае вучылішча ў Мурманску. Але галоўнай такой крыніцай адукацыі гэта, канешне, было самаадукаванне. Слухаў, упітваў і у вытоку выдаваў такія выдатныя аранжыроўкі. Гэта была яго музыка. Гэтага хацела, жадала яго душа, і гэта ў яго выдатна атрымоўвалася. Многие считают, что контрабас – это не очень интересный инструмент. Я же думаю, что это не так. Ни один оркестр не обойдется без контрабаса. И вообще, контрабас – это фундамент оркестра. Пачатак 60-х. Аркестры беларускага радыё, іншых аркестраў, калі не было вечарам працы, яны ігралі ў рэстаране. Рэстаранаў тады ў Беларусі было не шмат, і галоўным такім прэстыжным быў рэстаран «Беларусь», што насупраць стадыёна, цяпер ён называецца «Кроун Плаза», а тады быў рэстаран «Беларусь». І там быў септэт, 7 выдатнейшых музыкантаў. І вось аднойчы прыйшлі туды лунстрэмаўцы, аркестр Лунстрэма, які гастраляваў у Мінску. Паслухалі. А ў наступны вечар запрасілі самога Олега Леонідовича. А ён прыйшоў яшчэ і з гаранянам. І гэтыя хлопцы ігралі цэлы вечар. Потым падышлі да Лунстрэма, это ўзгадвае Сармонт, і Лунстрэм кажа: «Я аб'ездзіў увесь СССР, усюды чуў аркестры, але такога оркестра ў рэстаране я не чуў, хто вам піша аранжыроўкі». І падвялі мяне. Ён паціснуў мне руку, сказаў, это Сармонт узгадваю ў сваёй кніжцы, «Шэпчы на маёй памяці», і падзякаваў.
мне за гэтыя аранжыроўкі сказаў, што нідзе такога не чуў. Але ён паклаў і вока, і вуха на нашага спевака, на Эдзіка Драздова. І калі аркестр Лундстрэма пакінуў Валерый Абадзінскі, яго месца заняў выкліканы з Мінска Валерый Драздоў. Сармонт кажа, і я павінен быў уже на вялікі бэнд, на выдатнейшы бэнд з выдатнейшым музыкантаў аркестра Лундстрэма аранжыраваць песні Драздова, весь яго рэпертуар і новыя песні, якія ён развучваў на гэты аркестр. І 18 год аркестр Лундстрэма выконваў акампанемент песням у выкананні Драздова з аранжыроўкамі Браніслава Сармонта. Я прапанаваў яму працу, якую назваў радыёактыўныя бемолі. Чаму? А я здымаў фільм пра беларускіх атамшчыкаў. Фільм называўся «Я слышу весть». Тады інстытут ядзернай энергетыкі толькі-толькі утвараўся, толькі-толькі абсталёўваўся ў пасёлку Сосны. Нават агароджы не было. І я здымаў эксперыменты ў розных лабараторыях, і мне так прымроілася музыка, не такая так змрочная, там, ваенная, там, мне хацелася нешта такое патаемнае, патубаковае, нешта такое неакрэсленае. І мне прымроіўся адзін кантрабас. Ну, хто гэта мне мог сыграць? Ну, конечно, сусед мой з 25-го дома Бронік Сармонт. Я показаў яму матэрыял, показаў некалькі маленечкіх фрагментаў, і вось мы ноччу у цырку. Чаму ў цырку? А таму, што мне патрэбна было рэха і аб'ём гука. Ну, і паколькі я тады там быў галоўным рэжысёрам у цырку, значыцца, у ноч цырк быў мой, і Бронік адзін іграў, стоячы ў цэнтру манежа, на драўляным такім памосце, які спецыяльна паслалі яму, каб рэха адбівалася. І ён іграў свае вольныя такія задумы, нейкія імправізацыі на гэтым кантрабасе. Гэта ўсё невялічкія фрагментікі захаваліся ў маім фільме «Я слышу весть». Это соло на кантрабасе піцциката Браніслава Сармонта. І вось Сармонт вырашыў адказацца ўжо ад усялякіх вялікіх аркестраў. Ён як бы прайшоў гэты свой этап вялікіх бэндаў. І ён пры філармоніі упершыню арганізоўвае джаз-трыо. Александр Бурштейн, фартэпіяна. Я працаваў з Сашам. Выдатнейшы піяніст. Гэта Аркадзь Казлоўскі, ударныя, і Браніслаў Сармонт, кантрабас. І яны сталі іграць. Ігралі у бары на першым паверсе, вось тут побач атэль «Планета». Яны там ігралі некалькі гадоў. Кожны вечар сядзеў нейкі чалавек і слухаў іх, і слухаў. Відно было, што чужаземец. У апошні, пэўна, дзень свайго прыбывання, пасля ігры гэтага джазавага трыада, ён запрасіў іх да багата накрытага стала, прадставіўся цераз перакладчыка. Гэта быў Джон Скотт, прафесар музыкі Оксфордскага універсітэта. Ён сказаў, што ён зачараваны ігрой гэтага трыо, што ён іх запросіць абавязкова ў Англію,
запіша з імі альбом, увогуле зробіць ім, арганізуе гастролі не толькі па Англіі, і зробіць гэтаму трыо імя, паабяцаў. Джон Скотт быў чалавекам слова. Запрашэнне з Англіі прыйшло. Але хто іх выпусціць з Мінска? Так запрашэнне асталося безадказным. А неўзабаве, неяк выпадкова, два музыканты пакінулі не толькі трыо, але з'ехалі за мяжу. Пачынаць усё спачатку Браніславу ўжо ў сталым узросце было не пад сілу, ды і не бачыў ён музыкантаў такога зроўня. І, здаецца, з таго часу ён стаў неяк зусім адыходзіць у цень, замыкацца. Яшчэ дэталь яго характару. Недзе напрыканцы 70-х я сустрэў яго тут ля нашых дамоў. Кажу: Бронік, нешта я цябе даўно не бачыў, ты гастралюеш? Не, кажа, я працую музыкантам-інструменталістам у Мурманскай філармоніі. У якой? У Мурманскай, кажа ён. А што цябе туды занесла? Ну, кажа, там вельмі добра сплачваюць, вельмі добра. І ён там працаваў 8 год. Ну, скажы, ну, грошы. Он кажа, ну, вось я набыў машыну, «Жигуленка». І ён на гэтым «Жигуленку» з Мінска ездзіў туды-сюды ў Мурманск. У 89 годзе працую я над двухсерійным фільмам «Записки Самсона Самасуя». І мне хацелася зрабіць такую ранішнюю сцэну райцэнтра 20-х гадоў савецкага. І думаю, абавязкова павінны быць габрэі-клезмеры і духавы аркестр пажарнікаў. Ну, каго я мог запрасіць, каб зрабіць і тое, і тое? Ну, конечно, Броніка Сармонта. І сам захацеў кіраваць аркестрам пажарнікаў. Так жа, як пажарнікі напяліў на сябе брезентавую робу, бліскучую медзяную гэтую надраеную каску і ішоў бодра, кіраваў гэтым аркестрам. Вот такім чынам вы можаце ўбачыць і Браніслава ў гэтым фільме ў пралогу як кіраўніка, дырыжора аркестра пажарнікаў. Шапялю. Супрацоўніцтва наша час ад часу працягвалася. У 99 годзе я ставіў вялікую праграму для аркестра духавых інструментаў «Няміга», але мне патрэбна было, каб духавы аркестр гучаў джазава. Чаму? А таму, што праграма, якую я сачыніў і ставіў з гэтым аркестрам, называлася «Разам з песняй» Леаніда Уцёсава. Як вядома, у Леаніда Уцёсава аркестр джазавы. І вось Браніславу трэба было джазавае гучанне аркестра Уцёсава блізка да гучання таго, але перапісаць усё на аркестр, у якім кларнеты, флейты, габоі, валторны. І ён гэта зрабіў. Канешне, толькі яго, аранжыроўшчыка, кампазітара, знаўцу песень і рэпертуара ваенных часоў я за руку прывёў у рускі тэатр у лютым недзе 2005 года, калі мы з Барысам Луцэнкам, тады галоўным рэжысёрам гэтага тэатра, задумалі спектакль «Случайный вальс», які будаваўся выключна на песнях ваенных гадоў. І вось мы з Сармонтам кожны дзень прыхадзілі да Барыса. Ён там садзіўся за піяніна, я са сваім уменнем аматара на гітары. І мы спявалі
то Сармон, то я, то Сармон, то я спявалі Барысу песні ваенных і паваенных гадоў. І Барыс, ну, разам са мной, як мы сааўтары сцэнарыя, адабралі гэтыя песні і пабудавалі на іх спектакль, які атрымаў 2 міжнародных прыза, 2 міжнародных узнагароды за спектакль «Выпадковы вальс», прысвечаны у 2005 годзе 60-годдзю вялікай перамогі. Вялікі ўклад зрабіў Сармонт сваімі аранжыроўкамі і развучваннем гэтых песень з артыстамі рускага тэатра. Аднойчы патэлефанаваў Браніслаў мне и запросил меня прийти до яго. Думаю, чего такое? Володя, я хочу тебе показать тое, что ты ніколі не чуў и не бачыў. Хочу дадаць, что размаўляць у другой палове свайго жыцця ён стаў выключна на беларускай мове і пісаў на беларускай мове. Ну, вядома ж, не аранжыроўкі, а кніжкі. Я прыйшоў да яго. Ён уключыў магнітафон, пайшла нейкая запіс, і ён стаў там пець, стаў нешта дадаваць, нешта тлумачыць. І я пачуў першы накід будучага мюзікла, такі народны лубок, пад народныя песні, «Камароўка» называўся мюзікл. І ён спяваў: «Камароўка, камароўка, ты вясна майго жыцця, камароўка, камароўка, выплывае з небыцця, камароўка, камароўка, дзе пачатак, дзе канец, ты жыцця майго там сяброўка, і жыцця вянец там». І сам напяваў то ўсё. Я слухаў, арыі, там удзельнічалі гандляры, прайдзісветы, цыганы, бабкі, дзеткі, пеўні, паліцыянты, паршукі віжэлі, каровы мычэлі, гарманісты, песні, арыі. Я слухаў і бачыў, што гэта ўжо матэрыял для нейкага будучага народнага лубка, народнага такога мюзікла нейкага. Мне гэта спадабалася. Канешне, калі б існаваў яшчэ тады наш тэлефільм, я са сваім аўтарытэтам майстра музычных фільмаў, канешне бы, ніякай не было бы перашкоды, але нашага творчага аб'яднання тэлефільм ужо не было. І тады я, як чалавек такой справы канкрэтнай, зразумеў, што трэба шукаць грошы. Дзе шукаць? А там, дзе грошы пераходзяць з кішэні ў кішэнь, на той жа Камароўцы. Я ўжо дабіўся да прыёма у дырэктара тагачаснага Камароўкі і давёў гэта радасна да Сармонта. І тут ён на радасцях сказаў мне, што дыск з гэтым чарнавым запісам яшчэ ён паказаў і аддаў тагачаснаму галоўнаму рэжысёру Купалаўскага тэатра. Ну, канешне, тут во мне узыграла рэўнасць. Я ўскочыў, сказаў: «Бронік, ты паступіў нешляхетна. Я не буду больш гэтым займацца, не буду, не хачу. Аддавай каму хочаш, Арлоў гэтым больш займацца не будзе. Усё». І паставіў на гэтым крыж. У выніку ні на экране, ні на сцэне Купалаўскага тэатра гэты твор «Камароўка, камароўка» не з'явіўся. І цяпер, калі на свеце ўжо няма аўтара і музыкі, і лібрэтта, ці наўрад ужо без яго падказак, без яго тлумачэнняў з'явіцца. Ды не, ніколі ўжо не з'явіцца. Не.
ён усё больш і больш адыходзіў у цень. Стаў пісаць эпіграмы на вядомых музыкантаў, на вядомых асобаў. Прычым эпіграмы вельмі злыя. Ён стаў катэгарычным. Ён не прымаў усё, што робіцца ў эстраднай музыцы, не па яго разуменні. Нічога не прымаў. І он усё больш і больш адасабляўся ад гэта, адыходзіў, сядзеў нерухома у сваім глыбокім крэсле ў доме, ужо амаль перастаў выхадзіць на вуліцу і не прымаў нічога. Незадоўга да скону ён выдаў кніжку, лірыкі, вершы на рускай, на беларускай мове, аповедзі «Любоў». І там ёсць такія 4 радкі. «Радуя нас, ты звездой восходящей брызнул лучами на весь горизонт. Грустною тенью карьеры вчерашней тусклой свечой догорает Сармонт». Это такая жорсткая самаадзнака, самаацэнка свайго жыцця. Але я думаю, што ён і тут не правы. Бо ўсяго таго, што ён зрабіў для беларускай лёгкай музыкі, для джаза, для эстрады, аб чым я сёння вам расказваў, і таго, хаця, што ён зрабіў менавіта са мной, і спектаклі, і фільмы, і пастаноўкі эстрадныя, гэтага дастаткова, каб Сармонта цанілі, любілі і памятавалі.